Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 15 чэрвеня. Гэтым разам мы завітаем на вечары вялікага тэатра ў замку Радзівілаў, пазнаёмімся з двума юнымі нігерыйскімі спевакамі, што праславіліся пасля мясцовага шоу талентаў, прапануем да прагляду цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і павіншуем з юбілеем заслужанага артыста Рэспублікі Беларусь Александра Гарцуева. Сёння больш за 20 вядучых кніжных выдавецтваў краіны сабраліся ў міры на кніжныя сустрэчы ў мірскім замку, каб пазнаёміць чытачоў з навінкамі кнігавыдання. У праграме свята прэзентацыя аўтограф-сесій пісьменнікаў Беларусі і Расіі. Асобным мерапрыемствам запланаваны круглы стол, прысвечаны гістарычнай літаратуры. Таксама ў увазе наведвальнікаў Гродзенская абласная навуковая бібліятэка імя Карскага прадставіць выставу герояў літаратурных твораў, а мастакі з выдавецтваў раскажуць пра сучасныя накірункі ў кніжным дызайне. Зараз даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі і мерапрыемствы адбываюцца апошнім часам у нашай краіне. У мастацтва няма межаў. Інклюзіўны фестываль «Жыццём жыць» упершыню прайшоў у мінскім раёне. Свае творчыя нумары перад бацькамі і сябрамі паказалі дзеці з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця, а таксама з парушэннямі апорна-рухальнага апарату. Усяго ў бараўлянскую сярэднюю школу нумар 3 прыехалі больш за 100 удзельнікаў з розных дзіцячых калектываў Мінскага раёна. Наш коллектив инклюзивный, он молодой, ему 2 года. У нас 7 детей, 5 участников с особенностями психофизического развития и 2 ребенка с нормотипическим развитием. Мы показываем танцевальный номер, так как в нашем коллективе дети не говорящие, за исключением, конечно, детей с нормотипическим развитием. А вот танцевать им очень-очень нравится. Пасля канцэрта ўсе дзеці наведалі творчую майстэрню. Разам з педагогамі яны рабілі арыгамі, ляпілі, малявалі і займаліся макрамэ. У Нясвіжы гэтымі днямі праходзяць вечары вялікага тэатра ў замку Радзівілаў. На сёння ў праграме пазначаны канцэрт, прысвечаны Станіславу Манюшку і захапляльная опера Джакаму Пучыні «Тоска». А заўтра струнны квінтэт «Серэнада» выканае музычныя творы са знаёмых кінафільмаў, а на галоўнай сцэне ва ўнутраным дворыку замка пройдзе гала-канцэрт зоркі вялікага ў Нясвіжы. Публіка пачуе папулярныя арыі, харавыя сцэны, куплеты і дуэты з залатога фонду сусветнай оперы, а таксама ўбачыць фрагменты, ПДД, адажа і варыяцыі з балетаў. Пагрузіцца ў атмасферу старажытнай Еўропы і часоў Вялікага княства літоўскага 13-15 стагоддзяў сёння можна ў Гродні ў Калужскім парку падчас фестывалю сярэднявечнай культуры «Мяжа». У праграме свята паходны лагеры, масавыя баі, турніры лучнікаў, бугурты, выступленне музыкальных і танцавальных калектываў, тэатралізаваныя прадстаўленні вулічных акцёраў, майстар-класы па старажытных рамёствах, катанне на конях, анімацыі і фотазоны. І ўсё гэта бясплатна. До 30 чэрвеня ў сталічнай мастацкай галерэі «Артель» праходзіць выстава жывапісу з прыватных калекцый «Не Ван Гогі». Яе назва не выпадковая, бо кожны прадстаўлены аўтар самабытны. У экспазіцыі каля 30 работ сучасных беларускіх мастакоў. Гэта і нацюрморты Марыі, Мікалая Ісаёнкаў, Александра Кішчанкі, Яўгена Каробушкіна, Тамары Батаковай Мацвіенка, Валер'яны Жолтак і пейзажы Олега Арлова. Заўтра з самага ранку творчая каманда праграмы «Наперад у мінулае» прапануе здзейсніць фальклорную экспедыцыю ў вёску Церахі Шчучынскага раёна. Гэтым разам аўтар пазнаёміць з адметнасцямі тутэйшага абраду забівання бярозкі. Арыгінальную версію старажытнай народнай песні выканае поп-фольк-гурт «Лялькі Карпарэйшн». Далучайцеся да фальклорнага падарожжа «Наперад у мінулае» заўтра о 10 раніцы на Беларусь-3. Сёння ў Мінску разгарнуўся фестываль польскай культуры. Наведвальнікаў чакае насычаная праграма, якая пазнаёміць з традыцыямі гэтай краіны. Ля мінскай ратушы і на тэрыторыі верхняга горада цягам дня будуць працаваць тэматычныя пляцоўкі, шэф-повары правядуць майстар-класы па прыгатаванні страў, а на галоўнай сцэне выступяць вакальныя танцавальныя калектывы польскай дыяспары ў Беларусі. А на аўгустоўскім канале сёння ладзіцца фестываль «Аўгустоўскі фрэш».
У праграме пазначаны выступленні рок-музыкантаў, бардаўская песня і шансон. Для аматараў кіно падрыхтаваны гульнявы праект «Кінаакадэмія», музыкальная віктарына «Адгадай кінадом», квест-гульні «Кінакляп» і «Кінабойня». Таксама гасцей чакаюць водныя спаборніцтвы, майстар-класы па танцах, масавы запуск паветраных змеяў і конкурс на лепшую фігуру з пяску ў пляжнай зоне. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Двое юных нігерыйскіх спевакоў з трушчоб становяцца ўсё больш папулярнымі ў сваёй краіне. Яны праславіліся пасля мясцовага шоу талентаў, а зрабіць музычную кар'еру ім дапамагае нігерыйскі рэжысёр і прадзюсар. Юные спеваки Диксон Адзира и Джеймс Наммани – новые музычные зорки Нигеры. Подлетки живут у бедным городку центра краины, прославились яны дзякуючы нигерийскому шоу талентов, на якім і заўважылі адораных рабят. Я вельмі шчаслівы, моя мара здзейснілася. Мою музыку ўключаюць амаль на кожнай радыёстанцыі Нігерыі, і я вельмі рады гэтаму. Диксону 17 гадоў, Джеймсу 13. Зрабіць музычную кар'еру хлопцам дапамагае нігерыйскі рэжысёр і прадзюсар Паскаль Атума. Для гэтага ён запусціў праект Табік Рекордс. Я ўбачыў, што гэтыя падлеткі вельмі таленавітыя, але не мог ім дапамагчы ісці далей. Таму стварыў праект для дапамогі дзецям з малазабяспечаных сем'яў, якія жывуць у Нігерыі і іншых краінах Афрыкі. Диксон і Джеймс у асноўным запісваюць сольныя альбомы, але часам працуюць разам. Песні юных нігерыйцаў можна пачуць у эфіры радыёстанцый, а таксама купіць у музычных інтэрнэт-крамах. Сёння і заўтра ў Віцебску ладзяцца 27-й міжнародныя шагалаўскія чытанні, прысвечаныя стагоддзю заснавання Віцебскага народнага мастацкага вучылішча. У канферэнцыі прымаюць удзел даследчыкі з Беларусі, Германіі, Расіі, ЗША і Ізраіля. Па традыцыі даклады прысвечаны даследаванню біяграфіі і творчай спадчыне мастака. Асаблівасцю гэтага года з'яўляецца паглыблены разгляд праблематыкі, звязанай з дзейнасцю і персаналіямі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча, заснаванага Маркам Шагалам. Багатыя гэтыя летнія дні на фестывалі. У Гервятах таксама ладзіцца адзін. Там сабраліся калектывы і дзеячы культуры Беларусі, Літвы і Расіі на міжнародны траецкі фэст. Цягам 2 дзён у касцёле Святой Троіцы пройдзе форум, прымеркаваны да 75-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і 75-годдзя Гродзенскай вобласці. У праграме пазначана прэзентацыя фотаработ Валерыя Вядрэнкі і містэрыя Гервяты аднайменнай фотакнігі, святочны кірмаш рамеснікаў і ледзянцоў, канцэртная праграма з удзелам творчых калектываў Літвы і Астравецкага раёна і выступленні эстрадных артыстаў. Уваход на ўсе мерапрыемствы вольны. На Беларусь-3 заўтра да Дня медыцынскага работніка прапануем вам далучыцца да святочнага канцэрта, што днямі ладзіўся на сцэне Палаца Рэспублікі ў Мінску. У ім прымаюць удзел вядучыя вакальныя і харэаграфічныя калектывы краіны. Глядзіце заўтра ў 15 гадзін 20 хвілін на Беларусь-3. Сёмы міжрэгіянальны фестываль-конкурс «Зялёныя святкі», заснаваны на нацыянальных традыцыях і прымеркаваны да свята Троіцы, пройдзе заўтра ў Чавускім раёне. Адкрые фэст рэалізаваная праграма Дужаўскага сельскага дома народнай творчасці. У творчым конкурсе рэгіянальных карагодаў, гульнявых момантаў абраду кумлення паспаборнічаюць клубы аматараў народных песень, у тым ліку і дзіцячая вакальная група. Па рашэнні журы лепшых узнагародзяць дыпломамі і каштоўнымі падарункамі. Завершыцца фестываль канцэртам вядучых калектываў раёна. Заўтра на Беларусь-3 прапануем вашай увазе тэлеверсію святочнага канцэрта, прымеркаванага да 200-годдзя з дня нараджэння Станіслава Манюшкі, што летась ладзіўся ў Вялікім тэатры Беларусі. Глядзіце заўтра ў 22 гадзіны 40 хвілін на Беларусь-3. У Гомелі ў цэнтральнай частцы палаца Румянцавых і Паскевічаў разгарнулася рэтрывыстава «Спорт – гэта жыццё», прымеркаваная да другіх еўрапейскіх гульняў і прысвечаная стагоддзю музея. У увазе наведвальнікаў прадстаўлена інфармацыя аб вядомых спартсменах Гомельскай вобласці, савецкія плакаты, якія адлюстроўваюць спартыўнае жыццё той эпохі, значкі і медалі, заваяваныя на спаборніцтвах па розных відах,
фотаздымкі спартыўных падзей і іншыя экспанаты. Выстава працуе да 11 жніўня. І яшчэ сёння святкуе юбілей рэжысёр і акцёр, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Гарцуеў. Мы сустрэліся з ім, каб павіншаваць і пагаварыць пра пастаноўкі, што хутка з'явяцца ў афішы. Александр Фёдорович, мы шчыра віншуем добрага сябра тэлеканала «Беларусь-3» з юбілеем. Прачытала аднаго творцы наступнае. Калі задумваюся пра сваю прафесійную грунтоўнасць, разважаю пра тое, не што сыграў ды паставіў, а пра што яшчэ не заявіў. У якой ступені гэта можна суаднесці з вамі? Ой, абсолютно соотносится со мной, потому что калі ўжо, мабыць, скажем так, немало гадоў табе стала, то цікавае толькі тое, што яшчэ наперадзе. А наперадзе чамусьці вельмі много планаў. Не ведаю, ці ўсё ўдасца, але якраз думаю, што толькі пра гэта і вельмі хочацца зрабіць многае. Гэта праўда. Дарэчы, у дзяцінстве вы праяўлялі матэматычныя здольнасці, а гэта, як ні кажы, пэўны склад розуму. Зараз у прафесіі наколькі вам гэта дапамагае? Дапамагае, таму што у мастацтве, у тэатры асабліва, акрамя эмоцый, павінна быць логіка, асабліва, калі гэта прафесія рэжысёра. Профессия актера больше эмоциональная, больше лютутенная, а режиссер повинен проличивать, придумлять, складывать, вылечать, помножать, делить и так далее. Это треба уметь. 39 гадоў таму у якасці акцёра вы выйшлі на сцэну Купалаўскага тэатра ў спектаклі «Людзі на балоце». Гэтай жа пастаноўкай вы і завяршылі сваю кар'еру ў Купалаўскім. Я не згоден, что я завершил свою карьеру в Купалаўскім тэатры. Я жартую. Я поставіў апошні спектакль, як зараз кажуць, крайні ў тэатры Янкі Купалы. Гэта называўся «Людзі на балоце», пасля якога я перайшоў у тэатр беларускай драматургіі. Я заняў пасаду мастацкага кіраўніка тэатра. Тэатр Янкі Купалы быў, ёсць і застаецца на будучае маім родным домам. Нават крыўдзяцца в РТБД іншым разам акцёры, что я часто припоминаю театр Янки Купалы, кажут, ну вы уже давно у нас, что же вы все театр Янки? Я говорю, ну родимую не меняете. Ведаю, што ў свой час вы хацелі стаць артыстам. А што прываблівала вас тады ў гэтай прафесіі? Ой, ну перш за ўсё романтычнасць гэтай. Гэта вельмі, гэта, як зараз кажуць, ілюзорны свет. Вось гэта прываблівала. Гэта ці то на сцэне, ці то ў кадры, гэта зусім некае іншае жыццё, некія іншыя эмоцыі. Гэта так было цікава, гэта некае жыццё ў жыцці. Вось я па-дзіцячы разумеў гэтую прафесію, але пачыналася любоў да прафесій менавіта з гэтага. Я ўдзельнічаў у самадзейнасці, я ўдзельнічаў у спектаклях, і гэта заўсёды было так кранальна, заўсёды я рыхтаваўся, і гэта было маё сапраўднае жыццё. Мне падаецца, што акцёры, як людзі, залежныя ад рэжысёра, павінны іх не любіць. А вось вы, калі сталі рэжысёрам, вы змянілі сваё стаўленне да іх? Не псаваць яму нервовую сістэму, не крыўдзіць яго асабіста і старацца разумець яго логіку і дазваляць яму паветра і люфт акцёрскі. Не быць занадта жорсткім рэжысёрам, потому што я гэта на сабе адчуваў, калі табе не даюць люфт, рабі толькі так і ніяк іначай. Тут сканчаецца творчасць. Всё. Для рэжысёра, у якога на рахунку больш за 60 спектакляў, ці засталіся цяжкасці ў прафесіі? Ну, конечно, я набіў руку, я маю вялізны вопыт, я маю наработкі, як кажуць. Многае умею, але паверце, я тут не буду абманываць. Кожны спектакль трэба рабіць з наля, з падмурка, і кожны спектакль я хвалююся і не ўпэўнены у выніку, і па-рознаму атрымліваецца. Александр Фёдорович, а якую творчую ідэю зараз выношваеце? Вельмі хутка адбудзецца прэм'ера спектакля пад назвай «Сі-рожа». Гэта па п'есе уже дастаткова знакамітага беларускага драматурга Юліі Чарняўскай. Яе дзве п'есы ўжо ідуць у нашым тэатры. Але чым яна цікава для мяне? Гэта пра маё пакаленне. Александр Фёдорович, дзякую вам за размову. Яшчэ раз шчыра віншуем вас з юбілеем. Дзякуй за ваш тэатр і новых вам творчых і жыццёвых адкрыццяў. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь-3.